Астравеччына багатая і слынная не толькі адзіным у краіне вялізным эканамічным аб'ектам, атамнай электрастанцыяй, не толькі сваімі велічнымі помнікамі архітэктуры, якімі з'яўляюцца, да прыкладу, касцёл Святой Троіцы ў Гірвятах, святога Міхаіла Арханёла ў Міхалішках, варнянскім архітэктурным помнікам 18 стагоддзя ў стылі барока, касцёлам адведзенаў Найсвяцейшай Панны Марыі ў Гудагаі з яго вядомым ласкамі абразом Маці Божай, укаранаваны папскімі каронамі. На вялі берагу у зялёным кругу клёнаў, ліп і бяроз многалетніх стаіць Божы касцёл, чысты бел, як анёл, селянішча народных дум светлых. Хвала Богу там ішла, аж крапчэла душа, разлягалась жывое там слова, песня райской вясны, маўляў, майскія сны. Там цвела і жыла наша мова. Астравеччынай сваёй нематэрыяльнай культурай адным з такіх каштоўнасцей з'яўляецца мова. Тут яе называлі простай, сімбіёз беларуска-польска-літоўскай гаворкі. Яе цураліся шляхта і моладзь, на ёй гаварыла сялянства. Ей грэбавалі, падмянялі іншымі, а яна жыла наперакор усяму. Менавіта на ёй дайшлі да нас многія легенды і паданні астравецкага краю, прыказкі і прымаўкі. Асобныя словы характэрны толькі для нашай мясцовасці, такія як выбрэдны, жмінда, курэўнік і іншыя. Для тых, хто нарадзіўся і вырас у астравецкім раёне, такая мова самая пяшчотная і сакавітая, як вясновы спеў жаўрука, як журчанне крынічкі, бо гэта і ёсць матчына мова. Зямліца прошласці ціхой, крывавай спісана рукой. Айчына, маці, Беларусь, цяжкі лёс твой. Жалосна плача песня твая, і Бога моліць слёзная. Айчына, маці, Беларусь, ты родная. Яшчэ на парозе 20 стагоддзя астравецкую гаворку падымаў на п'едэстал вядомы святар і паэт Казімір Сваяк, сапраўднае імя Канстантін Стаповіч. Актыўны дзеяч адраджэння беларускай нацыі, ён, як пастыр, дбаў аб духоўным росце роднага народа і адстойваў яго права на беларускамоўную літургію. Ён быў адным з нямногіх першых беларускіх ксяндзоў, хто пачаў весці службу на беларускай мове. У астравецкім раёне яго ведаюць як складальніка першай беларускай кніжкі да набажэнства «Голас душы». Як літаратар, Казімір Сваяк быў бліскучым паэтам, публіцыстам, драматургам, празаікам, крытыкам, эсеістам. У абедзвюх сваіх іпастасях ён выкарыстоўваў беларускую мову, мясцовую гаворку. Гэта рабілася дзеля таго, каб аднавіць дух бацькаўшчыны, паказаць усім прыгажосць роднага слова. Плыве ручаінка стужачкай зялёнай, гуляе дзяўчынка у хустачцы чырвонай. Плыве даліначкай водная дарожка, плача маці з дочкай, паслізнулась ножка. З рэчкі страх з'явіўся, стогне ў моры маўка, дзяцюк ажаніўся, дзяўчо ўжо русалка. Нарадзіўся Казімір Сваяк 19 лютага 1890 года ў вёсцы Барані, у шматдзетнай і набожнай сям'і. Дзяцінства прайшло ў атачэнні прыгожых багатых лясоў і блакітных азёр сарачанскіх караляў. У 1914 годзе закончыў Віленскую духоўную семінарыю, а ў наступным 1915 у Пецярбургу атрымаў святарскае пасвячэнне. Святарскую дзейнасць пачынаў вікарыем у Камаях Свянцянскага павету. Затым вярнуўся ў родныя Клюшчаны, дзе актыўна выкарыстоўваў родную мову на службе, у касцёле і ў друкаваным слове. Не стала Канстантіна Стаповіча ў 1926 годзе з прычыны хваробы на сухоты. За кароткі перыяд свайго жыцця Казімір Сваяк выпусціў з друку зборнік вершаў «Мая ліра», філасофскі дзённік «Дзея маёй мыслі, сэрца і волі», асобнымі выданнямі выйшлі п'еса «Янка канцавы» і «Купалле». Дзеля асветніцкай мэты Казімір Сваяк зарганізаваў хаўру сваякоў, дзе мясцовая моладзь ладзіла беларускія спеўкі хору, літаратурныя вечарыны, тэатральна-мастацкія пастаноўкі, для якіх Сваяк сам жа пісаў п'есы, як, напрыклад, «Праклённае зелле». У 1990-е гады на ўздыме нацыянальнай самасвядомасці
На беларускамоўную дзейнасць Казіміра Сваяка звярнуў увагу зямляк, літаратуразнаўца, доктар філалагічных навук, прафесар Адам Мальдзіс. Беларускамоўная асветніцкая дзейнасць Казіміра Сваяка шануецца на яго радзіме. У 2010 годзе быў адноўлены радзінны дом Канстанціна Стаповіча, і ў ім адкрыты дом-музей з унутраным убранствам, адпаведным таму часу. Туды маюць магчымасць наведацца турысты, тыя, хто шануе родную мову і актыўна карыстаецца ёй. Глянь кругом, браток мой родны, подзиви наш родный край. Ён багаты, ён прасторны, яму труд ты свой аддай. Беларуская мова лічыцца адной з самых складаных і багатых моў у свеце. Гаворка заўжды несмяротная, бо ў ёй неўміручасць народа. Бо мы беларусы. Мы беларусы! Мы беларусы! Мы беларусы!